У нас спадарства вечар, пятніца. Гэта значыць, што ў студыі Белсад з'явіўся блогер Нехта. Журналіст Сцяпан Святлов, прывітанне. Ну, нарэшце я магу прывітаць кагосьці ў рыфму. Вітаю, Віталь. Вітаю і ў цябе, Сцяпан. Што будзе цікавага? А што будзе цікавага, адразу ж паглядзім, пабачым, таму пачынаем. І мы пачынаем. Тыдзень, безумоўна, запомніцца цікавым расійска-беларускім палітычным канфліктам. Спачатку Лукашенка падкідаў дроваў у полымя нязгоды, а напярэдадні Мядзведзеў не пашкадаваў запальнай сумесі, каб дапячы бацьку. Але Лукашенка не першы раз біты, а таму нядоўга гараваў ды кінуўся ў гарачыя абдымкі афрыканскага калегі. У шматвектарнай палітыцы Беларусі разбіралася Вольга Старасціна. Александр Лукашенко сыходзіць. Спакойна, не з пасады, а толькі з расійскіх рынкаў. Лукашенко даў зразумець Крамлю, што непатрэбных у свеце беларускіх шкарпэтак і трактароў на знак пратэсту не будуць прадаваць і ў Расіі. Усё як у прымаўцы, на злосць маме адмарожу вушы. Чым жа матушка Расія так пакрыўдзіла Лукашенку? Мы договаривались, создавая нашу единую экономику, что все субъекты хозяйствования и наши люди будут иметь равные условия. Если таких равных условий нет, то нет и союза. Беларускі прэм'ер падлічыў, што праз шматлікія забароны Расіі нашых прадуктаў мы губляем мільярды долараў. Але замест кампенсацыі танных крэдытаў і нафты Расія яшчэ мацней сціскае саюзную пятлю. Россия готова и дальше продвигаться по пути строительства союзного государства, включая создание единого эмиссионного центра, единой таможенной службы, суда, счетной палаты. А гэта значыць адзін рубель, адзін суд і адзін прэзідэнт. Беларускі нязменны на такое нязгодны і пачынае шукаць новых саюзнікаў, напрыклад, Нямецчыну. Мы открытая страна для всего Европейского Союза, в том числе и для Германии. Торговать с вами мы не можем, потому что вы забор выстроили, и даже к забору никого не подпускаете. Куды бліжэй Лукашэнку далёкі суда. У кіраўнікоў краінаў шмат агульнага, абодва нязменна кіруюць больш за чвэрць стагоддзя. Наш перамагае на выбарах з больш як 80% падтрыманнем. Умар Хасан Ахмед Аль-Башыр з больш як 90% галасоў выбарцаў. А галоўнае, нам ёсць чым мяняцца. Мы аддадзім Судану нашае беларускае золата, трактары, но взамен на іхнае звычайнае золата. Мы полны решимости реализовать все наши договоренности настолько быстро, насколько будет ваша воля и воля суданской стороны. Цяпер замест расійскага чорнага золата, нафты мы будзем здабываць сапраўднае. Прынамсі да таго часу, пакуль афрыканская краіна не запрапануе нам пабудаваць саюзнай дзяржавы з адзіным эмісійным цэнтрам і прэзідэнтам. Вольга Старасціна, суб'ектыў, Белсад. Ну што, Сцёпа, ось у кіраўніка Судана 90%, а у нашага на апошніх выбарах колькі было, ці памятаеш? Да можна і 97 зрабіць, калі б не трэба было адкручваць для захаду, як ужо казаў кіраўнік краіны калісьці, што давялося адкруціць, каб прызналі. Але сёння кіраўнік краіны на прэсавай канферэнцыі ў Менску быў вельмі шчодры на нейкія заявы. Заяву было сапраўды. І слухай, вось цытата: «Я сам той яшчэ мацяршчыннік, але гучаць мат павінен ціха». Вось так, а Сцёпа, ты мацяршыншчык? А мне падаецца, такія заявы павінны гучаць ціха, таму я таксама лепш прамаўчу. А то потым выйдзе, як памятаеш, тая выбітная цытата Лукашэнкі пра малако і яйца калісь бегла. Вось. І яшчэ адна цытата: «Мазгі трэба ўзяць у рукі». Вось так, трэба ўзяць у рукі мазгі. Давайте мы возьмем, можа, мазгі ў рукі. І працаваць. І будзем працаваць далей. І яшчэ адна выбітная цытата: «Памятайце пра забарону алкаголю Гарбачовым. А мы квасілі з чайнікам на камсамольскіх зборах». Забаронена было, а квасілі. Ну, прыклад для іншых, што, праўда, Лукашенко тады не забралі, а ў нас, калі пачне, што міліцыя адразу ж прыедзе, бо... А калі Менгарайвыканкам раптам накладзе забарону на продаж алкаголю, то на наступны дзень кіраўнік краіны яе адменіць, правда? Безумоўна, безумоўна.
Да наступнай тэмы, але застаемся ў гэтым рэчышчы. Ура! Лукашенко канчаткова вывучыў вельмі важнае для ўсёй Беларусі слова – дыверсіфікацыя. То бок, калі ўсе яйкі будуць класціся не ў адзін толькі расійскі кошык. Мяса-малочныя цёркі між Беларусю і Расіяй пайшлі ў народ, і цяпер нават пацаны з двароў абмяркоўваюць эмбарга ды фітасанітарны кантроль. Паслухаем. Из Китая мчится за сырами, мясом, птицей лучше, чем во Франции. Продадим друзьям китайцам масло, молоко и яйца. Диверсификация. Наконец все стало ясно. Только пальмовое масло любит Россельхознадзор. А что наше запрещает, евразийский нарушает, о товарах договор. Оказался Вова подлой, наш творог ему не надо, пофиг интеграция. Рогачевскую сгущенку хочет сделать запрещенкой, диверсификация. Сгущенку хочет сделать запрещенкой, диверсификация. Степа, ну я вось думаю, што ўсе шансы на тое, што гэтая песня стане народным хітом. Я б таксама спадзяваўся. Можа, варта паехаць на Еўрабачанне з гэтай песняй, і вось народная пра дысерфікацыю, пра рассельхазнагляд, пра рынкі збыту, гэта ж так патрыятычна. Расія 12 балаў паставіць, безумоўна, мне падаецца. Але вось калі б Лукашенко яшчэ дадумаўся да дыверсіфікацыі не толькі малочкі, але і газу, і нафты, бо тут ужо Крэмль гатовы расійскі рубель уводзіць хоць заўтра. Што, праўда, не зразумела, каму, акрамя Расіі, гэта патрэбна. Ну, хто б хацеў, напрыклад, пенсій па 5000 рублёў? Ну, у нас ужо такое было, і мільёны былі. У нас так, але лепш бедна, слухай, а ў Беларусі, чым з Расіяй і таксама бедна. Таму... Лепш ужо са сваімі. Давай заставацца. Яны ж падобныя на еўра і бліжэй, правда? Калі беларускі рубель будзе агульнай валютай, добра. На гэта мы згодныя. Так. І беларусы, я думаю, з намі пагадзяцца, вось усе нашы гледачы. І лепш еўра, мне падаецца, це праўда. Хаця з іншага гледзяча на адзіным тэлебачанні можна было б сэканоміць. Вось глядзі, рускі мат, наш нацыянальны ресурс, і не стоит его паліць без надобнасці, кажуць на расійскім тэлебачанні, а на беларускім жилет лучше для Майдана нет. Вось проста аб'яднаецца гэтае тэлебачанне, а ўсё роўна сэнс не зменіцца, а грошы зэканомім. А мы тым часам працягваем гоп-тэму. Гітлер і адзін з нешматлікіх ягоных прыхільнікаў нарэшце сабраліся ў адным месцы, а дакладней на адной сцяне. Ёсць там і Трамп, і Путін, і Сталін. Каго не хапае? Пра сусветную геапалітыку на прыкладзе адной толькі сцяны наступны наш сюжэт. Ужо даўно тут цалуюцца Путін і Трамп. Что это такое? Во! Целуются они. Ну разве это можно такие вещи заниматься? Цяпер яны будуць гэта рабіць пад музыку Лукашэнкі. Он же главный в Беларуси, ну и как у нас в Украине говорят гопник, так сел, ну и властвует на всем. Боже, меня больше в Беларусь не пустят. Лукашенко на графіці ў Вільні з'явіўся не адзін, а ў кампаніі Сталіна і Гітлера, усе ў спартовых строях. Усё гэта вострыя персоны, вострыя ў сваіх думках, а аўтары графіці дазваляюць нам успрымаць іх больш свабодна. Мы знайшлі аўтарку, якая дакладна патлумачыла сваю канцэпцыю. Яны дыктатары даволі жорсткія. Марыхуана можа вырашыць шмат псіхалагічных праблемаў, якія ў іх дакладна ёсць. У беларусаў жа іншы рэцэпт для кіраўніка. Знаете что, пока у власти будет стоять ку-ку, все будет так, как оно есть. Будем сидеть, извините меня, в одном месте. Вот и все. У меня одно желание, чтобы он ушел от нас подальше. Вот и все. Не зря, знаете, в моем детстве была такая поговорка: все говно заканчивается на «о».
Степа, ну можа вось хтосьці знойдзецца, хто зробіць такое графіці з Пуціным і Лукашэнкам, якія цалуюцца. Можа быць, каля адміністрацыі беларускага кіраўніка. Можа, але гэтыя графіці маюць унікальныя магчымасці, яны могуць перадаваць уласцівасці аднаго чалавека да іншага. Вось Дональд Трамп быў на адным графіці з Лукашэнкам, прысутнічаў, і некім магічным чынам пераняў жестачайшую рыторыку. Вось што ён сказаў пра папярэдняга дзяржсакратара ЗША. Рэкс Тиллерсон не меў неабходных разумовых здольнасцяў. Ён быў дурны, як скала. Я павінен быў пазбавіцца яго яшчэ раней. Ён быў гультаяваты, як халера. Адзінае, што Трамп забыўся дадаць... Ну, ідіот был, самы настоящий. Заваратнік этот Тиллерсон цікава закладаў ці не. А у нас унікальнае, кантрастнае ды карыснае пытанне. Пра становішча Беларусі на мапе свету разважаюць жыхары цэнтральнай Еўропы ды ўсходняй Сібіры. Адразу папярэджваю, адказы атрымаліся вельмі нечаканымі. Горад Плзень, Чэхія, 1300 кіламетраў ад Менску на захад. Ці ведаюць тамтэйшыя людзі штосьці пра Беларусь? А пытанне ад каналу «Покиньте вагон». Не знаю ничего. Знаю только, что это часть России. Если кто-то скажет «Беларусь», я как бы отнесу это к России. Знаю, что это чушь, но Беларусь особо больше ни с чем не ассоциируется. Для меня, как для человека старшего поколения, все это часть Советского Союза. А что приходит на ум, когда кто-то говорит «Беларусь»? Украинцы. По этой стране я провалил бы экзамен. Знаем, что она существует. А что вы про нее знаете? Что там диктаторский режим, не так ли? Что там убивают? Окей. У вас там в Беларуси зеленый цвет на флаге. Столица ваша Минск. В хоккей играете. У вас там какой-то хоккеист известный есть. Иркутск, Россия, 6000 километров ад Менску на ўсход. Ці Беларусь для тамтэйшых гэта цалкам самастойная краіна? Как вы считаете, Беларусь это часть России или часть Украины? Часть России, наверное. Это часть России или часть Украины? Россия. Ой, Украина. А как должно быть? Да без разницы. Ну, раньше была в Союзе, так сказать. Наверное, часть России. А как должно быть? Наверное, так и должно быть. Это отдельное государство. Беларусь это есть Белоруссия. И так и должно быть? Но Беларусь это бывшая Россия, бывшая страна СНГ. Аднак вырашаць усё ж беларусам. Что вам ближе? Ну, Европа, конечно, Запад. Я в Россию поеду. У нас одна культура была с ней. И все. Да и белорусская нация не существует, а бывает только русская. Так что, ну, все. И с Заходом, из России. Чому? Так треба. З Заходом. Чому? Ну, бо мне здаецца, что там перспектива для Беларуси, только там. В России слишком много проблем сегодня. Хочется, чтобы у нас таких проблем не было. Я так меркую, что из России, потому что у нас одна религия, православие, у нас какие-то общие интересы, общая история, связанная с войной. Я много путешествую, много где была, и как-то вот западное направление меня больше привлекает. Мне на самом деле все равно. Зачем рухаться? Я рухаюсь в свой бок. А зараз аддаляемся ў космас. Навукоўцы запісалі першы гук з чырвонай планеты Марсу, аднак расшыфраваць яго адразу ж не атрымалася. Гэта зрабіла суполка чай з малінавым варэннем. У нас ёсць унікальнае відэа. Давайте послухаем, что там казали на Марсе. Да, я говорю, подумать только, что там сеять, потому что я помню, в Дании приземлялся и в Германии на аэродроме прямо к взлетной полосе картошка. Ну ось, бульба нават на Марсе, правда? Так. Стёпа, вялікі дзякуй табе за гэты суб'ектыўны агляд навінаў. Нагадаю, блогер Нехта, журналіст Сцяпан Святлоў быў у нашай студыі. Я ж з вами развітваюся. Сустрэнемся ўжо неўзабаве ў студыі Белсат і ў аб'ектыве. Я вам зычу добрых выходных і да сустрэчы на Белсаце.